Багата ў Беларусі прыгожых куточкаў, і ўсе яны па-свойму адметныя. Сярод іх вылучаецца і мястэчка Любча, што знаходзіцца ў Гродзенскай вобласці на беразе Нёмана. Невялічкае маляўнічае мястэчка з вялікай гісторыяй. Тут і сёння захаваліся цікавыя сведчанні мінулага. Але хто нам можа пра гэта расказаць? Той, хто жыве ў Любчы і шчыра яе любіць. Мастачка Вольга Жарнасек ужо некалькі разоў прыязджала да нас у Мінск на радыё Марыя і з захапленнем распавядала пра Любчу, якая натхняе яе на творчасць. А цяпер радыё Марыя завітала ў Любчу, каб паглядзець і вам паказаць гэтае чароўнае месца. Вітаем вас в Любчы, у нашым знакамітым і старажытным мястэчку, якое вядомае з 1241 года. Калі вы працягнеце прагляд нашай перадачы, то мы раскажам вам все любчанскія таямніцы. Зараз мы з вами знаходзімся ў дастаткова цікавым месцы. Гэта пераправа цераз Нёман, цяпер гэта сучасны мост, але гэта тэарэтычна магло быць месцам, якое паўплывала па легендзе на стварэнне нашай Любчы. Любча вядома з 13 стагоддзя, і адкуль жа паходзіць ейная назва. А назва ейная паходзіць ад гісторыі кахання нашага знакамітага князя Міндоўга са сваёй жонкай Мартай. Справа ў тым, што аднойчы, калі Міндоўг адправіўся на паляванне ў Наліботскую пушчу, которая знаходзіцца за Нёманам на супрацьлеглым баку ад Любчы, ён сустрэў вельмі прыгожую дзяўчыну, которую звалі Марта. І настолькі яна яму прыпала да сэрца, што ён яе закахаўся, ажаніўся з ёю, а ў гонар у гэтай сустрэчы месца, дзе Міндоўг пазнаёміўся з Мартай, сказалі назваць Любчай і заснаваць тут паселішча. Не выключана, што адбывалася дзесьці гэта вот на гэтых прыгожых мясцінах. Вось такая цікавая легенда, звязаная з назвай нашага мястэчка. Мы знаходзімся каля любчанскай парафіі касцёла Арханёла Міхаіла. Гэты храм пастаў на месцы старой драўлянай капліцы, у которой доўгі час збіраліся любчанскія каталікі. А цяпер мы маем вось такі прыгожы храм на месцы гэтага старога дамка. У гісторыі Любчы вельмі важную ролю адыгрывае мультыканфесійнасць насельніцтва, которое тут пражывала. Перад вами, напрыклад, праваслаўная царква святога Іллі. Гэта збудаваная яна была на пачатку 1900-х гадоў і стаіць на месцы, дзе калісьці размяшчалася старая драўляная царква. Менавіта сюды натуральна, што сняжалася все мясцовае праваслаўнае насельніцтва на службы у панядзелях і на святы. І менавіта вось гэты момант толькі парушаў штодзённае яўрэйскае жыццё Любчы. Пра гэта менавіта адзначалі у кнізе ўспамінаў, которая была выдадзеная выхадцамі з Любчы ў 1970 годзе. І яны пісалі так, што штодня Любча выглядала тыповым яўрэйскім мястэчкам, штэтлам. Вось, і толькі на выходных сітуацыя мянялася, потому што была служба ў царкве, і тут з'яўлялася дастаткова многа хрысціянскага насельніцтва. Вакол царквы ёсць адзін дастаткова цікавы аб'ект, который звязаны з гісторыяй Першай сусветнай вайны на тэрыторыі Любчы. Гэта мураваны такі назіральны пункт. Любча знаходзілася пад нямецкай акупацыяй, і вось на тэрыторыі царквы быў збудаваны гэты назіральны пункт для таго, пасколькі ворагі немцаў знаходзіліся за Нёманам, і яны маглі назіраць за тым, што адбываецца на тым баку ворагаў, пры гэтым, скажем так, прыкрываючыся вось хрысціянскай мясцовай святыняй, каб яе менш абстрэльвалі. А
самі назіралі за ворагамі. І такіх назіральных пунктаў, звязаных з Першай сусветнай вайной, на тэрыторыі Любчы дастаткова многа. Некаторыя праходзяць нават стаяць на тэрыторыі сучасных сядзібаў, некаторыя нават а пару штук, здаецца, яны нават стаяць там, дзе ў іх праходзіць плот. То бок людзі ставілі платы вось побач з такімі вось па-руску яны называюцца доты, но мы называем назіральным пунктам. Яшчэ одно важнае месца, звязанае з гісторыяй Любчы, гэта пляц, который ў народзе да гэтага часу называецца Кальвінка. Хаця падзеі, пра которые я раскажу, адбываліся ў 17 стагоддзі. У той час Любча ўжо належала радзівілам, которые пераходзілі ў пратэстантызм і падтрымлівалі фундаванне кальвінісцкіх збораў на тэрыторыі землю, которая цяпер уваходзіць у сучасную Беларусь. Вось. І тут таксама быў пры фундацыі радзівілаў створаны кальвінісцкі збор, а пры ім была створаная друкарня Петра Кміты. Вось. І гэта было дастаткова унікальнае месца не толькі для гэтага рэгіёна, але ў цэлым для вялікага княства літоўскага. Справа ў тым, што ў той перыяд у Вільні і у вялікіх гарадах ужо ваўсю бушавала контррэфармацыя. Езуіты спрачаліся з пратэстантамі, але пратэстантам все роўна хацелася друкаваць свае духоўныя кнігі, і тут пры падтрымцы радзівілаў якраз гэта справа і рабілася. Друкарня была дастаткова буйной, і самае цікавае, што яна працавала не толькі на свае патрэбы, але і друкавала у тым ліку каталіцкія выданні і нават мірскія. То бок тут выходзілі нотныя зборнікі, тут выходзілі нават зборнікі мясцовага фальклора, которые падрыхтаваў да выпуска знакаміты наш дзеяч Саламон Рысінскі, который дастаткова доўга тут працаваў. Гэты чалавек унікальны яшчэ і тым для ўсёй Беларусі ў цэлым, што ён першым у гісторыі Беларусі назваў сябе менавіта беларусам, падпісаўшы адзін з дакументаў, адкуль ён паходзіць. Ён назваў сябе, што ён выхадзец з Беларусі. Друкарня выпусціла вельмі многа выданняў унікальных, але, на жаль, на дадзены момант ні адно з іх, не тое, што ў Любчы, а ўвогуле на тэрыторыі Беларусі іх няма, но тым не менш яны захаваліся. Любча заўсёды была мультыканфесійным мястэчкам, як і 400 гадоў таму, так і цяпер. Тут працягваюць дзейнічаць храмы 3 хрысціянскіх канфесій, вось, і праваслаўная, і каталіцкая, і нават дом малітвы хрысціян веры евангельскай, пратэстанты. Тут ёсць таксама. Перад вами самы знакаміты архітэктурны аб'ект нашага мястэчка Любча – гэта Любчанскі замак. Ягоная гісторыя звязаная з 16 стагоддзям. У той час тут панавалі кішкі, і менавіта пры Яне Кішкі пачалося будаўніцтва нашага замка. Дакладная дата, з якой яно пачалося, альбо яно было скончана, невядома, але ёсць одна дакладная дата, это 1582 год. Чаму менавіта яна? Справа ў тым, што падчас археалагічных раскопак, вось каля першай брамнай вежы, быў знойдзены арыгінальны флюгер, на котором была выбіта гэта дата. Вось. Мяркуюць, што ён упрыгожваў адну з вежаў замка, і хутчэй за ўсё, вось гэта дата, яна можа абазначаць альбо пачатак будаўніцтва, альбо, магчыма, можа сканчэнне будаўніцтва, магчыма, сканчэнне нейкага пэўнага аб'екта на тэрыторыі нашага замчышча. Ад таго старога замка на дадзены момант захаваліся 2 вежы. Вось гэта першая брамная вежа і вось далёкая кутняя вежа. У
кішкі пачалі будаваць замак, працягнулі будаўніцтва ўжо радзівілы ў 17 стагоддзі, і менавіта на іхні час прыпадае росквіт в Ліпчанскім замку. Як я казала, пры ім тады быў створаны кальвінісцкі збор, дзе працавала друкарня. Пры ім была нават такая своеасаблівая і кунсткамера нават з многімі цікавымі і каштоўнымі рэчамі, которые таксама захоўваліся ў замку. Быў тут цудоўны кнігазбор. Вось. Но тым не менш, замак вельмі моцна пацярпеў падчас вайны 1650-х гадоў. Вось, і пасля таго, як ён перастаў належаць радзівілам, ён ужо пераходзіў з адных рук у другія рукі, і так новы росквіт у гісторыі нашага замка гэта ўжо канец 19 стагоддзя, калі ён патрапіў у рукі расійскіх арыстакратаў, фальцфенаў Набокавых. Вось, пры ім якраз былі, як я ўжо казала, захаваліся вось гэтыя дзве вежы. Пры ім быў дабудаваны флігель цагляны, который ёсць таксама і цяпер, і яшчэ быў пабудаваны вельмі прыгожы палац у неагатычным стылі. Вось, і так атрымалася, што ў гэтай сям'і, тут менавіта ў Любчы, нарадзіўся сусветна вядомы чалавек, якога звалі Мікалай Набокаў. Гэта стрыечны брат вядомага літаратара Уладзіміра Набокава, але Мікалай Набокаў стаў сусветна вядомым кампазітарам, вось, который пісаў класічную музыку. Ён вельмі любіў Любчу, ён многа помніў пра яе, нягледзячы на тое, што правёў тут, па-мойму, толькі першыя 6 гадоў свайго жыцця. Пасля яны адсюль з'ехалі, і далей у іх была эміграцыя. Вось, але Любча нават прыгадваецца ў успамінах гэтага вядомага чалавека. Каля Любчанскага замка яшчэ на пачатку 20-го стагоддзя быў падвесны мост. Праўда, цяпер тут у нас уже зроблены насып, але тым не менш захаваліся арыгінальныя валы, замак быў акружаны вадою, вось, і захавалася само замчышча. Сярод разыначак вось гэтага архітэктурнага аб'екта вельмі хочацца прыгадаць прыгожыя аздабленні пад карнізамі, которые называюцца з графіта. Гэта вельмі складаная тэхналогія тынкоўкі. Яна рабілася літаральна за адзін дзень, трэба было нанесці 3 слаі з сырой тынкоўкі, і самы трэці слой, ён заставаўся толькі часткова, накладаліся на яго такія трафарэцікі, которые захоўвалі ўпрыгажэнне, а все астатняе трэба было скрабсці да другога слоя, для таго, каб з'явіліся вось такія вельмі прыгожыя чорна-белыя малюнкі. Вось. Справа ў тым, што у Беларусі былі замкі з такімі ж самымі ўпрыгажэннямі у стылі з графіта, але яны не захаваліся да нашых дзён. І такія арыгінальныя малюнкі можна пабачыць толькі ў Любчанскім замку. Калісьці падобныя элементы былі аздобы на старым замку ў горадні, но яны, на жаль, не захаваліся. Яны, тое, што пасля рэканструкцыі, гэта ўжо сучасны варыянт з графіта, а ў нас менавіта арыгінальны. І справа ў тым, што Любчанскі замак – гэта другі аб'ект у Беларусі, дзе вот гэтыя аўтэнтычныя з графіта былі адноўленыя. Самы першы – гэта зноўку кляштар у горадні, а вось другі аб'ект з такой унікальнай рэстаўрацыяй – это менавіта наш Любчанскі замак. В'язная брама Любчанскага замка мае вельмі прыгожыя вось такія каваныя дзверы, і зверху яе таксама упрыгожвае другі варыянт любчанскага герба, который быў нададзены Любчы ўжо пры радзівілах. І яшчэ пра той флюгер, который быў знойдзены падчас раскопак, і на якім была выбітая дата 1582 год. Ён сам, гэты унікальны экспанат, на шчасце, захоўваецца ў Любчы, у краязнаўчым музеі, который цяпер месціцца ў школе, але павялічаныя копіі гэтага флюгера зараз упрыгожваюць усе адноўленыя вежы Любчанскага замка. Пры апошніх уладальніках Любчы, Набокавых, фальцфейнах, тут быў закладзены вельмі прыгожы парк.
І ад гэтага парка захаваліся некаторыя дастаткова унікальныя дрэвы. Напрыклад, вось тут злева вы можете бачыць лістоўніцу. І ёсць такія ж лістоўніцы на супрацьлеглым баку. Вось. І гэта лістоўніца унікальная тым, што на яе вельмі любяць злятацца на працягу першых веснавых месяцаў буслы. Вось, тут бывало такое, што нават до 40 буслоў можна было налічыць на лістоўніцы. Так, потому што гэта перыяд гнездавання, гэта перыяд пошука будаўнічага матэрыяла для сваіх гнёздаў, і вот ім вельмі падабаецца покружлять над ёю, покружлять над замком, поэтому я вот нават называю Любчанскі замок замок под белыми крылами таксама, бо іх насамрэч тут неверагодна много. Можна вось там з левага боку побачыць, што няма ні алеяў, а такая як бы прагалінка, такая лужайка. Што ж было там? Чаму там як бы няма ні дрэваў, нічога? Аказваецца, там быў тэнісны корт. Вось, то бок уявіце сабе. Все было ў такім англійскім стылі зроблены, неагатычны палац, который таксама вось бачны, тэнісны корт. З палацам таксама была цікавая сітуацыя. Праіснаваў ён дастаткова недоўга, потому што падчас Першай сусветнай вайны на яго упала, на жаль, бомба, авіабомба, і вось ён такі без даху у занядбаным выглядзе прастаяў да канца нават Другой сусветнай вайны. І потым уже у савецкі перыяд, калі Любча ўвайшла у склад БССР, там на руінах палаца была створана школа. Сярэдняя школа старая, і у тым ліку у 2 вежах, которые засталіся ад замку, таксама была школа. Там жа месціўся першапачаткова і краязнаўчы музей, вот, з вельмі цікавымі экспанатамі, як я ўжо расказвала, у тым ліку, дзе захоўваецца цяпер флюгер. Але пасля таго, як у Любчы пабудавалі вялікую новую школу, музей пераехаў туды, а у палацы засталася працаваць бібліятэка пасялковая, а флігель нават быў аддадзены пад кватэры, і доўгі перыяд тут жылі людзі, уяўляйце сабе. Вось на замку былі таксама ўжо валадары не набокавы фальцвейны альбо кішкі ці радзівілы, а звычайныя любчанцы. Паколькі планіроўка рынкавай плошчы ў Любчы захавалася абсалютна такой, як і ў старажытных інвентарах сярэднявечных, то, мяркуючы па тых інвентарах, менавіта дзесьці ў гэтым месцы, бо здесь цяпер стаяць гэтыя новыя дамкі, калісьці стаяла ратуша, таму што Любча мела магдэбургскае права, которое нават двойчы ёй прысвойвалася. Першае было магдэбургскае права, гэта канец 16 стагоддзя, калі Любчы быў нададзены герб, вельмі падобны да радавога герба кішак. Мы пасля паглядзім яго там трошкі далей, тут же на плошчы. Вось. А другое магдэбургскае права было нададзена Любчы ўжо ў 17 стагоддзі, калі яна належала радзівілам. Самае цікавае, што гэтая плошча, зафіксаваная тады на старых інвентарах як рынкавая, да гэтага часу працягвае дзейнічаць у гэтым жа накірунку. Нягледзячы на шматлікія змены, калісьці вось гэтага сквера не было, тут гандляры займалі все запар, тыя, хто прыязджалі з суседніх паўсюль вёсачак. Тым не менш, ужо пасля Другой сусветнай вайны скверык тут з'явіўся, вот, але адна з вуліц, адна з частак плошчы перакрываецца, і тут працягваюць дзейнічаць гандляры. Штопанядзелак яны прыязджаюць сюды з Наваградка, дзе ў гэты дзень выходны дзень, акуратна кірмашы, а акрамя таго з'язджаюцца мясцовыя людзі, хтосьці прадае саджанцы, хтосьці прадае мёд, хтосьці прадае плеценыя кошыкі, вельмі файныя, я сабе набывала. Вось, ураджай з прысядзібных альбо фермерскіх гаспадарак. Вот. Але ёсць яшчэ да нас прыезджыя госці з Баранавічаў, ёсць з Карэліцкага раёна часам прыязджаюць, поэтому вось як бы гэта гістарычная традыцыя гандляваць на рынкавай плошчы ў Любчы. Цяпер, правда, она называецца плошча Салабуціна, абазначым і такую назву, і старую назву. Вось яны все роўна тут працуюць і як бы ствараюць вось такую атмасферу нават у 21 стагоддзі.
Некалі на кірмашы выязджалі цэлымі сем'ямі, і менавіта тут можна было не толькі прадаць або купіць штосьці неабходнае, але і сустрэцца са знаёмымі, пагутарыць і абмеркаваць важныя падзеі. Мы таксама далучыліся да даўняй кірмашовай традыцыі і набылі маладую радыску і духмяныя яблыкі. Наша гістарычная плошча забудавана цяпер ужо не такой вялікай колькасцю такіх гістарычных камяніцаў, але тым не менш вось гэты цагляны дом, ён мае дастаткова цікавую гісторыю. Цяпер ён падзелены на кватэры, там жывуць звычайныя людзі, але пасля другой сусветнай вайны гэта быў інтэрнат для школьнікаў. Справа ў тым, што цяпер наша школа мае, канешне, 3-4 школьныя аўтобусы, на которых свозяць дзетак на адлегласці ў 20 кіlometrаў нават ад Любчы, і калі там будзе одно дзіцятка, яго все роўна сюды прывезуць. А раней такой магчымасці школьных аўтобусаў вялікай колькасці не было, і дзеткі, которые жылі далёка ад Любчы, прыязджалі сюды і жылі тут з панядзелка па пятніцу у гэтым інтэрнаце. Вось, і толькі на выходныя маглі трапіць дадому і, канешне, на вакацыі таксама. Вось, так што цяперашнім нашым дзецям вельмі пашанцавала в плане дастаўкі да месца вучобы і назад. Будынак, ягонай дакладнай гісторыі я не ведаю, але мяркуючы па знешнім стылі, вось гэтыя калоны характэрныя ў тым ліку для і наваградскай архітэктуры. Вось там, я думаю, што ён таксама хутчэй за ўсё часоў яшчэ да першай сусветнай вайны быў зроблены. Вось. Так, іх тут такіх ацалелых будынкаў на плошчы засталося не шмат, хаця калісьці яна вся цалкам была забудаваная яўрэйскімі камяніцамі, у которых было вельмі много крамаў, потому што сюды же на кірмаш з'язджаліся людзі з розных мясцовасцяў, і не толькі сваё прадавалі, але маглі набываць тое, што тут прадавалася, потому што у гэтых яўрэйскіх крамах можна было набыць, напэўна, амаль усё на свеце з таго, што можна было тут дастаць. Гэта і адзенне, і будаўнічыя матэрыялы, і прадукты, і тут размещались у тым ліку і рамесныя майстэрні, поэтому вось адзін з нешматлікіх будыначкаў такіх цікавых з мясцовай адметнасцямі мясцовай архітэктуры, ён вось за маімі плячыма. І яшчэ адна з адметнасцяў нашай рынкавай плошчы. Можна сказаць, што мы нават ганарымся і так жартам у нашай сям'і называем супермаркетам. Двухпавярховы вось такі будынак, который мае назву «Родны кут» і упрыгожаны неверагодна прыгожай шкляной мазаікай. Вось. Ні адзін чалавек, который бывае у нас на плошчы, калі мы гуляем, штосьці заўсёды падыходзяць, разглядаюць, фатаграфуюць, потому што вельмі прыгожая мазаіка, рознакаляровая. Вось калісьці гэта быў дастаткова вялікі гандлёвы аб'ект, там дзейнічала 2 паверхі, і можна было і мэблю купіць, і адзенне, і абутак, але ў сувязі з тым, што ўсё ж такі насельніцтва Любчы, на жаль, з кожным годам скарачаецца, як і паўсюль беларускай сельскай мясцовасці. Цяпер тут дзейнічае 1 паверх, але другі паверх здаецца. Калі раптам хтосьці хоча наладзіць нейкі прыватны бізнес, зрабіць так супер кавярню ці які-небудзь арт-аб'ект, мы з задавальненнем будем рады вам. У нас ось такая маленькая рекламка. Але насамрэч вельмі прыгожы будынак, і шкада, што вось традыцыя гэтых манументальных мазаік, яна ў нас амаль не працягваецца. Любча увесь час ад свайго заснавання ў 13 стагоддзі была мястэчкам. І ў 1590 годзе, як я ўжо казала, яна атрымала сваё першае магдэбургскае права. Гэта адбылося пры кішках. І атрымала яна вось такі герб пры гэтым, падковы з 3 крыжамі і са срэбранымі ласосямі. Гэты герб павязаны з радавым гербам шляхты кішкі, которые валодалі ёй у 16 стагоддзі і пры якіх пачаў будавацца наш любчанскі замак. Вось. Але справа ў тым, што гэтым гісторыя з магдэбургскім правам у нас не скончылася, бо Любча, па тым, як казаў наш вядомы падарожнік Юрый Жыгамонт, адзінае беларускае мястэчка, которое мае 2 гербы. Не кожны горад нават зараз мае герб, скажем так, з новых гарадоў, а Любча мела 2 гербы. Вось, другі герб быў ёй нададзены у
сярэдзіне 17 стагоддзя радзівіламі. На браме ён там выяўлены. Вось. І калі паўстала пытанне ўжо ў сучаснай Беларусі, што Любча мусіць мець уласны герб, то было вырашана, што ўсё ж такі падыходзіць больш старажытны варыянт, который быў яшчэ пры кішках прыняты, і ў гонар гэтага ўсяго ўжо ў 21 стагоддзі быў прыняты у Любчы афіцыйны герб і паставлены вось гэты валун на нашай гістарычнай рынкавай плошчы з датай вось гэтага першага магдыбургскага права 1590 год і з вось гэтым прыгожым гербам. Акрамя гістарычнай планіроўкі рынкавай плошчы у нас яшчэ захаваліся нязменнымі гістарычныя вуліцы 4, которые разыходзяцца ў розныя бакі ад плошчы. І вось гэты кавалачак вуліцы, ён таксама з'яўляецца адным са старых у Любчы. Калі не памыляюся, то ейная назва калісьці была вуліца Рыбацкая, што лагічна, потому што там далей Нёман. І тут захаваўся кавалачак брукаванкі, которая вела туды амаль што к Нёману. І мой муж, конечно, у краязнаўстве разбіраецца больш, чым я. Ён раней сюды прыехаў жыць, і ён расказваў, што на тых жа самых інвентарах там пазначаны на ўездзе ў горад мытныя брамы. То бок груз, который прыходзіў па Нёмане, праходзіў мытню, аплочваўся падатак, і пасля толькі яго маглі запускаць вот сюды менавіта ў горад. І з 17 стагоддзя ў Любчы пачынаюць кампактна пражываць яўрэі ўжо, і гэта межы іхняй аселасці, гэта так называемы яўрэйскі квартальчык. І вось тут захавалася архітэктурная яўрэйская спадчына, которую мы можам з вами таксама паглядзець. Гісторыя пражывання яўрэяў на тэрыторыі Любчы налічвае амаль што 350 гадоў. Вось. І Любча з 17 і да сярэдзіны 20 стагоддзя была такім традыцыйным штэтлам, гэта значыць беларускім яўрэйскім мястэчкам. Пражывалі яны тут кампактна, мелі у сябе на пачатку 20 стагоддзя 3 сінагогі. Вось. Адна з іх захавалася нават, мы пакажам яе вам. Таксама захавалася з яўрэйскай спадчыны у нас міква. Гэта яўрэйская рытуальная лазня, дзе пасля таго, як яўрэі ўжо ці загінулі падчас Другой сусветнай вайны, ці рэшта выехала, тут была звычайная лазня, і многія людзі мясцовыя яе так і памятаюць, як старая лазня. Цяпер там жывуць буслы, як бачыце. Вось. Буслікі таксама з'яўляюцца адным з сімвалаў Любчы. Я яе называю нават такой буслінай сталіцай Наваградчыны, потому што іх насамрэч тут вельмі многа, тут любчанская нізіна, і ім дастаткова комфортно тут селіцца, потому што буслы любяць жыць, як вы ведаеце, каля людзей. Вось. А Любча вся расцягнутая ўздоўж Нёмана, тут ім харчаванне і такая бяспека своеасаблівая, поэтому іх тут насамрэч вельмі многа. Вот. Як я ўжо казала, яўрэі займаліся рамёствамі, яўрэі займаліся гандлем. Мець прыватную зямлю для вялікай сельскай гаспадаркі ім было нельга. Тым не менш, яны пражывалі вось тут у прыватных дамках і мелі агародзікі, которые выходзілі на Нёман. Вось. І таксама так атрымалася, што падчас Другой сусветнай вайны вось гэты яўрэйскі квартальчык стаў межамі гета. Вот. Это 41-42 год. Тут акурат праходзіла, былі межы гета, і рукамі-карнікамі было забіта не менш за 1500 чалавек тут. І у той час, як да Другой сусветнай вайны у Любчы пражывала прыкладна 70% яўрэяў, яўрэйскага насельніцтва. То бок большая частка Любчы была вынішчана ў гэты час.
памяць гэтых ахвяраў ушанаваная ў Любчы двумя помнікамі. Вось один з гэтых помнікаў знаходзіцца каля хрысціянскіх могілках на выездзе з Любчы на Дзеляцічы, а другі помнік стаіць на старых яўрэйскіх могілках. Вось там таксама стаіць абеліск у гонар ахвяраў гета. Вось. І мы можам прагуляцца яшчэ далей, паглядзець, што захавалася ў нас з яўрэйскай спадчыны. Як я гаварыла, было 3 сінагогі, і з іх вялікая сінагога, самая вялікая, которая была ў Любчы, яна у нас стаіць да гэтага часу. Цяпер тут знаходзіцца гарадскі дом культуры. Яшчэ адзін аб'ект было яўрэйскай спадчыны за маімі плячыма. Гэта такі дастаткова прыгожы двухпавярховы будынак, і я знайшла пра яго 2 меркаванні, што тут магло быць. Першы варыянт – гэта хедер, гэта пачатковая рэлігійная школа для дзетак, альбо яшчэ існуе меркаванне, што тут магла быць другая сінагога, паколькі я казала, што ў Любчы было 3 сінагогі. Вось, але як бы што дакладна меркаванні даследчыкаў разыходзяцца, но тым не менш у любым выпадку гэта таксама быў будынак, который связаны быў з яўрэямі любчанскімі. Зноўку, пасля Другой сусветнай вайны ён быў падзелены на кватэры, тут жылі людзі, вось, і працягваюць жыць. Яшчэ адзін цікавы архітэктурны аб'ект Любчы – гэта вось гэтыя склады, которые вы бачыце. Як не дзіўна, яны звязаныя з чыгункай. Хаця на дадзены момант не у Любчы, ні ў Наваградку, ні ўвогуле на Наваградчыне чыгункі няма. Тым не менш, у Наваградку каля аўтавакзала сучаснага стаіць помнік паравозу. Як жа все гэта звязаць в адно, правда? Адсутнасць чыгункі і вось такія сведчанні таго, што аб'екты, звязаныя з чыгункаю, тут ёсць. Справа ў тым, што падчас Першай сусветнай вайны немцамі ад Наваградка да Любчы была пракладзена тэрмінова вузкакалейная чыгунка. І яна праіснавала тут ажно да 1960-х гадоў. Гэта быў вельмі зручны спосаб злучэння паміж горадам і Любчай. Яна дзейнічала, яна вазіла пасажыраў, яна вазіла грузавыя, перавозкі ў яе былі, і канцавая станцыя чыгункі была акурат каля Любчанскага замка. Вось, і ад гэтага яшчэ у нас засталіся чыгуначныя склады, і самае цікавае, што вось гэтыя вузкакалейныя рэйкі некаторыя любчанцы прыстасавалі да сваіх патрэбаў. То бок мы можам пабачыць плот, слупом для якога служыць вось кавалак вось гэтай вузкакалейнай чыгункі. Людзі ў Любчы вельмі практычныя і нічога не прападае проста так. Чаму ж знікла гэтая чыгунка, так? Справа ў тым, што нашы чыгуначнікі пераходзілі на шырэйшы фармат гэтых рэек, і вузкакалейка яна проста як бы аджыла сваё, хаця яна была ў вельмі добрым стане. Гэта быў першы пункт. А другі пункт, все ж таки чыгунка была пракладзена, так скажем, не напрамую паміж Любчай і Наваградкам, а ішла так па ваколіцах, і дастаткова працяглы быў маршрут. Якраз у гэты момант уже пракладалі розныя аўтамабілійныя маршрутныя, аўтобусныя, і прасцей было зрабіць як бы новыя дарогі, уже аўтамабільныя, чым вось працягваць рамантаваць гэтую чыгунку. Але сведчанні пра яе захаваліся, як бачыце, і цяпер, і ў тым ліку на фотаздымках у мяне ў маім сямейным архіве маюцца фоты любчанцаў, которые таксама працавалі на чыгунцы. Мы знаходзімся з вами зараз на старой вуліцы, яшчэ адной любчанскай, якая раней называлася вуліца Дзеляцецкая. І унікальнае месца тым, гэтае месца тым, што недзе тут, дакладна ўжо немагчыма сказаць, бо
змянілася шмат пакаленняў, которые тут жыло, але на гэтай вуліцы стаяў дом самай знакамітай любчанкі, которая праславілася на ўвесь свет. Яе звалі Сафія Ходаш у дзявоцтве, а цяпер яна вядомая як Сафія Гройсман. Гэта сусветна знакамітая парфюмерка. Яна дастаткова недоўга таксама пражыла у Любчы са сваімі бацькамі, але вось неверагодныя здольнасці да распазнавання розных пахаў праявіліся ў яе ўжо у самым раннім дзяцінстве, і адточваць гэтае майстэрства ёй дапамог наш любчанскі кірмаш. Справа ў тым, што бацькі бралі яе з сабою заўсёды туды, і яна выбірала, дзякуючы свайму вось гэтаму тонкаму нюху, самыя свежыя прадукты, потому што ў сям'і, яна нарадзілася ў 1945 годзе, то бок, самі разумееце, тыя часы не было халадзільніка, і прадукты трэба было выбраць самыя якасныя, каб яны ляжалі як мага дольш. І вось маленькая Сафія дапамагала старэйшым выбраць самыя смачныя і добрыя прадукты. І атрымалася так, што яна пакінула Любчу, перабралася спачатку на Ваградак, потым у Польшу, навучалася ў Польшчы і ў выніку эмігравала ў Амерыку, дзе уладкавалася ў парфюмерную кампанію і пачала рабіць кар'еру парфюмеркі. І яна кажа, што яна зрабіла нават такую своеасаблівую рэвалюцыю ў гэтай справе, потому што для сваіх кампазіцый яна брала за аснову не занадта много па асноўных такіх вось водараў, а менавіта невялікую колькасць 5-7 штук, і на аснове іх стварала свае вельмі цікавыя кампазіцыі. Адна з самых знакамітых ейных парфумаў называецца Treasure. Вось, і спадарыня Сафія не забыла пра той факт, што яна родам з Беларусі. Яна прыязджала сюды, не толькі ў Менск, але і на сваю гістарычную радзіму, Любчу, гуляла па гэтай вуліцы. Свой дом яна, на жаль, не змагла знайсці, потому што тут уже все было перабудавана, тут уже былі зусім іншыя людзі пражывалі ў гэтай сярод суседзяў. І ведаеце, у яе з дзяцінства захавалася вельмі цікавая, яркая асацыяцыя з Любчай. Гэта водар фіялак, которые яна уклала таксама у сваю парфуму, якая мае назву «Паветра», прысвечаную менавіта Беларусі. Вось, так што талентаў, которых нарадзіла любчанская зямля, вельмі многа, яны самыя разнастайныя. Зараз мы знаходзімся ў мясціне, трошкі аддаленай ад Любчы, але яна традыцыйна лічылася ейным прадмесцем. Тут калісьці размяшчаўся маёнтак Наргілевічаў і фальварак Войнава. Вось, месца вельмі знакавае ў плане таго, што тут у 1870-х годах па ініцыятыве Мальвіны Наргілевіч была створаная сыраварня, на которой пачалі вырабляць сычужныя сыры, тыя, которые мы разумеем цяпер як паўцвёрдыя і цвёрдыя сыры. Бо да гэтага часу беларусам найбольш вядомы былі менавіта тварожныя сыры, которые рабіліся проста шляхам скіслення свежага малака. Сычужнае сыраварства было увогуле на Беларусь прынесена брахоцкімі, которые пражывалі на той момант у Стаўпецкім раёне, і яны пачалі гэтую справу на наших землях, але яна стала настолькі папулярнай і цікавай для іншай шляхты, што тыя шляхецкія рады, которые жылі уздоўж Нёмана, недалёка ад брахоцкіх, таксама сталі ствараць сыраварні, запрашалі туды замежных майстроў з Галандыі, з Францыі, которые раскрывалі сакрэты свайго майстэрства і дапамагалі вырабляць вось гэты новы для беларусаў цвёрды сыр.
Сыраварня паспяхова дзейнічала да 1940-х гадоў. Яна была прыватнай, але пасля таго, як Любча увайшла ў склад БССР, тут быў створаны сырны цэх Наваградскага малочнага завода, і сыры працягваюць вырабляць нават да нашага часу. Дзякуючы вось гэтай традыцыі, которая не перарывалася амаль 150 гадоў, мы маем адзін з брэндаў Наваградчыны пад назвай Любчанскі сыр. І знаходзімся ў тым месцы, дзе яго вараць і да сённяшняга дня. І паколькі пабыць на месцы, дзе вараць смачныя любчанскія сыры і не пакаштаваць іх, гэта было бы неправільным, то я з задавальненнем хочу даць вам пакаштаваць нашы любчанскія сыры. Менавіта сычужныя сыры, такія, як рабіліся пры Мальвіне Наргілевіч, і працягваюць рабіць як прыватныя гаспадаркі, так і дзяржаўныя гаспадаркі. Эх, смаката! Гаспадары сядзібы ў Войнаве Наргілевічы былі пахаваныя каля свайго ж маёнтка, і вось гэта рэшта могілак, якая тут захавалася, і сярод гэтых 4 магіл асабліва вылучаецца вось гэты надмагільны помнік. Тут напісана рыцар навукі Уладзіслаў Дубоўскі. Гэта быў родны брат Мальвіны Наргілевіч, чалавек, который займаўся ботанікай і прыродазнаўчымі навукамі і унёс у гэту справу дастаткова вялікі ўклад. Вось такая прыгожая Любча і цудоўная Вольга Жарнасек, якая падзялілася з намі любоўю да роднага мястэчка, да яе гісторыі і культуры. Дзякуем Пану Богу за духоўнае і культурнае адраджэнне на нашай зямлі.